Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і вось фактычна адразу з цягніка і ў студыю Еўрарады прыехаў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, Зміцер, вітаю ўсіх слухачоў і тых, хто глядзіць гэтую трансляцыю. Прыемна, што вось не адпачываць адразу пасля цяжкай паездкі, а адразу працягваеце працаваць. Тым не менш, спадар Павел, от для сябе асабіста якія самыя галоўныя, самыя значныя, самыя, можа быць, эмацыйна такія узрушлівыя моманты гэтай паездкі вы хацелі пазначыць? Ну, як чалавек, як беларус, безумоўна, тое, што мы у другі дзень візіту наведалі месцы, звязаныя з Беларусю і беларусамі. Гэта і манумент у гонар Жизнеўскага, які загінуў з сотні тых, хто змагаўся на Майдане. Гэта і Паўла Шеремета, манумент, які знаходіцца ў Кіеве. Гэта і помнік Владимира Караткевичу, які я, дарэчы, ініцыяваў усталяванне ў Киеве. Это все вельмі важныя такія мясціны. Для мяне, конечно, як для былога пасла, я, можа, так больш глыбока это разумею, важным з'яўляецца адкрыццё місіі дэмакратычнай Беларусі, калі закрытае пасольства. Я, дарэчы, быў на адкрыцці таксама гэтага пасольства Беларусі ў Киеве, калі яшчэ... А зараз да яго пад'язджалі? Да, мы пад'язджалі, конечно, ў вельмі увогуле гэта жах. Што гэта хоча прадэманстраваць Лукашенко? Ну, можа, яны звярталіся да украінскага боку, яны не далі згоду, каб там просто траву пакасіць, да, ну, хоць нейкі парадак зрабіць. Але тэарэтычна я не думаю, што украінскі бок быў супраць. Хаця, вось важна, што адкрылася місія, фактычна, глядзіце, закрытае лукашэнкаўскае пасольства, а адкрываецца місія дэмакратычнай Беларусі. На ёй прысутнічае на адкрыцці афіцыйным намеснік міністра замежных спраў Украіны, дырэктар дэпартамента, які адказ за рэгіён, прадстаўнік, пасол па асобых даручэннях па справах Беларусі, афіцыйныя асобы, дэпутаты парламента. Гэта фактычна адкрыццё беларускай амбасады. Тая закрыта, а тут адкрываецца. Гэта вельмі моцны палітычны крок таксама, яго недаацэньваць нельга. Ну, конечно, сама сустрэча з Зеленскім, я думаю, што гэта гістарычная постаць і размова з ім беспасрэдная, гэта, конечно, захаваецца ў памяці. Спадзяемся, што, конечно, гэта мяне, можа, першая была, Светлана камунікавала ўжо з ім, яны нават падалі ўжо, што гэта другая сустрэча, да, афіцыйна на сваіх каналах. Спадзяюся, што яшчэ будзе магчымасць паразмаўляць, бо ён на пачатку нават сказаў, я вельмі просты чалавек і я люблю канкрэтна размаўляць. І так і на гэта размова вельмі канкрэтная адбывалася. Дарэчы, вось я тут скарыстаюся вашым досведам дыпламата ў гэтай сітуацыі. Я ўжо бачу, пісалі, ну, сустрэліся там на палях гэтага форуму, дзесьці там на 15-20 хвілінаў. Гэта нельга, да, это важная сустрэча, да, яна как бы добра, што адбылася, але нельга лічыць, што гэта ўжо такія перамовы, гэта ўжо значны прарыв, гэта як дыпламат, скажыце? Не, абсолютно не згодна, не тое, таму што хачу тут даказаць, які мы супер, і атрымалася зрабіць такі цудоўны візіт. Такая практыка адбыцця сустрэч, не толькі, можа, там размовы кароткія, якія адбываюцца ў кулуарах, гэта таксама дыпламатычная праца. Кожны прыём гэта дыпламатычная праца. На гэтым прыёме на кароткай сустрэч ты можаш перадаць месседж, атрымаць месседж, раз побач стаіць памочнік і перадаць інфармацыю, і пайдзе вырашацца справа. Але кажам пра паўнафарматную сустрэчу, так яна менавіта і адбылася. Паўнафарматная сустрэча. Падчас такіх самітаў, форумаў, яны праходзяць у асобна выдзеленым пакоі, дзе кіраўнік дзяржавы ці кіраўнік урада. Я неаднойчы сам прымаў удзел у такіх сустрэчах з прэм'ер-міністрамі Беларусі, праводзяць вось такія сустрэчы, абмяркоўваюць канкрэтныя тэмы, даюць даручэнні тым, хто сидзіць у гэтых дэлегацыях, тому што там сядзяць прадстаўнікі урада, міністра замежных спраў, офіса прэзідэнта, першы намеснік міністра замежных спраў, і пазней па гэтых даручэннях ідзе выкананне тых дамоўленасцяў. Так што абсалютна паўнафарматны візіт. Я вось з пункту гледжання пратакола, можа, не ўсім гэта падабаецца, але я ж ўсё ж таки ўсё жыццё працаваў у міністэрстве замежных спраў, гэта быў вельмі высокі пратакольны ўзровень. Візіт кіраўніцы, так было напісана ў праграме аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта, дарэчы, што, калі мы кажам, ці патрэбны інстытуты ці не. Светлану Ціхановскую там прадстаўлялі менавіта як кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета, якая ўзначальвае дэлегацыю дэмакратычных сіл у Беларусі. Беспрэцэдэнтныя меры, захады аховы. Просто беспрэцэдэнтны. Гэта быў браніраваны аўтамабіль, гэта было 2-3 машыны з аховай, гэта былі паліцэйскія машыны сперадзі і замыкаючыя машыны. Гэта была нават хуткая. Дарэчы, вось хуткую дапамогу ставілі
ставіць у калону толькі тады, калі кіраўнік дзяржавы і калі гэты візіт мае сапраўды такі важны афіцыйны статус. Кожны аб'ект, які наведваўся, там стаялі супрацоўнікі дзяржаўнай службы аховы Украіны, ён правяраўся. То есть там выязджала на кожны аб'ект, а аб'екту было шмат, бо мы шмат ездзілі, да, у розныя кропкі, была праверка. Гэта, думаю, паказчык адносінаў афіцыйнага Киева да гэтага візіту, з іншага боку і высокія рызыкі, якія існавалі, бо украінцы таксама разумелі, калі, не дай Божа, штосьці сталася, ну, гэта быў бы такі, ну, моцны удар па рэпутацыі Украіны, ну, і гэта, конечно, для нас усіх выклік. Так што, я думаю, што і была інфармацыя, што службы, конечно, і беларускія, расійскія маглі бы перашкодзіць гэтаму візіту і маглі штосьці бы зарганізаваць, але не было шансаў. Вельмі высокі ўзровень быў арганізацыі. Украінскія газеты трэба падзякуць Украіне. Вось сапраўды, ці былі падставы, прычыны, по вашаму меркаванню, для такой бяспекі? Я учора размаўляў з Александром Балаганавым з гэтай нагоды. Ён, дарэчы, прыгадаў сустрэчу з вами. Да, і ён у вас пытаўся, говорит, што гэта вы прывезлі з сабой, Пал Палыч, тока аховы? На што вы ему адказалі, гэта ваша, мясцовая. Так вот, а ці былі падставы для такого? Браніраваны джип, там, хуткая, мотоциклисты, аўтаматчыкі, сабака з міліцыяй? Глядзіце, у нас ёсць інстытуты, ёсць лідар, якая прызнаная еўрапейскай сусветнай дэмакратычнай супольнасцю, якая сёння прызнаная лідарам і уладамі Украіны. Все, гэта тэма без дыскусій. Яна з'яўляецца ў вачах Киева лідарам, і яны прызнаюць інстытут, аб'яднаны пераходны кабінет і дэмакратычнай сілы як партнёр, да? Ну, тут уже можна шырэй глядзець, як партнёр, а не рэжым Лукашенко, партнёр для Украін. І зразумела, што хоча рэжым. Рэжым хоча знішчыць нашы інстытуты. Што адбывалася і ў адносінах кабінета? Прызнана тэрарыстычнай арганізацыяй, прызнана на падставе заявы адпаведных дакументаў Генеральнай прокуратуры Беларусі і таксама Генеральной прокуратуры Российской Федерации, бо об основании признания террористичной организации кабинета было прописано, что это погроза так само войсково-політичным интересам Российской Федерации. Тихановская террорист, я террорист. До речі, Зеленским на гэты конт так само была размова, он спытаўся, да, на конт тэрмінаў зняволена, і вось тое, што мы з'яўляемся тэрарыстамі. Пазней хотели знішчыць Коордынацыйную раду. І Лукашенко хоча знішчыць альтэрнатыву. Чаму не скарыстацца ў гэтай сітуацыі, калі мы знаходзімся ва Украине, калі Тихановска в Украине? Лагічна, бо гэта ж вайна, а на вайну все спішуць. Ну, дрон прилетел, ну, ракета прилетела, а можа нейкі шаленец там штосьці зрабіў. Разумееце? Вось менавіта на тэрыторыі Украіны гэта прасцей за ўсё зрабіць не з пункту гледжання бяспекі, а вытлумачэння. Гэта вайна, на вайну все можна спісаць. Калі казаць пра нейкія вось такія вынікі сустрэчы, і я тут, можа быць, закрану тое, што вы адзначылі асабліва, адкрыццё місіі дэмакратычных сілаў у Киеве. Ну, вы дыпламат, вы как бы разважаете такими терминами и так представляю, ну как бы это дипломатичными представництвами. Что дае белорусам? Да, что дае? Я глядел ваш эфир с Цурербековой. Потому что я читал уже там... Она добра отказала, я еще дополню. Да, давайте... А кто задае гэтае пытанне? Ну, вось, ну шчыра, вось гэтае пытанне мне гучыць, я не да вас. Такі прапагандысцкі наратыў. А вось па што гэта ўсё? А што гэта дае беларусам? Ну, давайте пачнем з таго, што, ну, канкрэтна, што дае? Ну, па-перша, мы вырашалі падчас гэтага візіту праблемы легалізацыі беларусаў. І пра гэта была размова з Владимиром Зеленским, прэзідэнтам Украіны. Пра гэта была размова з міністрам замежных спраў Украіны. І гэтая місія будзе служыць таму, каб дапамагаць вырашаць гэтай праблемы. І Зеленскі падчас гэтай сустрэчы даў даручэнне Кісліцы заняцца гэтым пытаннем. І нават выказаў, я дзесьці сабе пазначаў, як ён сказаў, што гэтую праблему трэба вырашыць. Да, ёсць праблема, звязаная з тым, што Украіна прызнае краінай агрэсарам Беларусь, ну, за дзеянню рэжыму Лукашэнкі, і Расію. І гэта у гэтым кантэксце падыход да беларусаў прыраўніваецца як да грамадзян Расійскай Федэрацыі. Але ён сказаў вырашыць гэтую праблему, асабліва ў адносінах да добраахвотнікаў. Гэта ўжо з барадой праблема. Колькі б'емся, а тут на самым высокім палітычным узроўні прынята гэта рашэнне. Вось канкрэтна. Ёсць патэнцыял і папярэдне абмяркоўвалася стварэнне міжведамственнай групы рабочай па вырашэнню ўсяго комплекса пытанняў. Гэта пытанне адукацыі, гэта пытанне і культуры, і зноў жа такі вяртаюсь да легалізацыі. Напрыклад, была стрэча з каардынацыйным штабам абмена ваеннапалоннымі, і
там, напрыклад, мы абмяркоўвалі пытанне вызвалення палітвязняў. І вельмі цікавая была размова, вельмі прадметная. І гэта размова, і гэта сустрэча была ініцыявана менавіта гэтым коордынацыйным штабам. У яго ўваходзіць, бадай жа, там 28 міністэрстваў. Узначальвае брыгадны генерал Усаў. Яны праініцыявалі гэтую сустрэчу. Пра яе трэба будзе расказаць, бо там яшчэ была размова і з военнапалоннымі беларусамі, якія ваявалі на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Пазней. Што дае беларусам гэты візіт? Да, наша мэта зрабіць усё, каб не ўцягнуць Беларусь зноў вайну у больш шырокім аспекце. Калі зноў будзе прадстаўлена тэрыторыя, калі масава будзе прадстаўлена паветраная прастора для таго, каб завершыла расійская армія, альбо, не дай бог, беларуская армія агрэсію супраць Украіны. Гэта дае нам штосьці беларусам? Дае. Вось за гэта, пра гэта мы гаварылі і апрацоўвалі падыходы, як мы сумесна можам гэтаму супрадзейнічаць. Штосьці будзе адкрытае, штосьці будзе і закрытае. Пазней мы кажам пра адказнасць. Вось адказнасць, з аднаго боку, мы разглядаем як пакараць Лукашэнку, а не толькі. Вось тут жа ўзнікае пытанне абароны ахвяраў, аднаўлення іх правоў, кампенсацыя ім за тое, што зрабіў Лукашенко. Вось, напрыклад, у міжнародным крымінальным суде ёсць спецыяльны фонд кампенсацыі, з якога змогуць скарыстацца тыя беларусы, якія трапяць у фокус расследавання прокурора міжнароднага крымінальнага суда. Калі ўсё дойдзе до таго, што будзе ордер, то вось тут, я працэдура магу тут памыляцца, трэба з юрыстамі параіцца, то тады будзе працаваць гэты фонд падтрымкі ахвяраў рэпрэсій, а адносна грамадзян Беларусі, якія пражываюць на тэрыторыі Літвы. А мы казалі Украіне, далучыцеся, тады грамадзяне Беларусі, якія пражываюць на тэрыторыі Украіны, таксама могуць патрабаваць на кампенсацыю, да, или прэтэндаваць на кампенсацыю. Так што, ну, тут комплекс пытанняў вырашаецца ў інтарэсу беларусаў, але нельга так мерыць, мы пастроім дзіцячы садок, ці што мы школу адкроем, ці можа кожнаму по батону купім. Ну не пра гэта же. Фокус на Беларусь. Украіна паставіла прыярытэтам зараз фокус на Беларусь у комплексе і бачыць галоўным партнёрам, асноўным партнёрам, просто партнёрам, бо Лукашенко не бачыць партнёрам, дэмакратычныя сілы Беларусі на чале з Ціхановскай. Это адпавядае нашым інтарэсам. Хто лічыць, што гэта не адпавядае нашым інтарэсам, гэта не цікава беларусам, но это іх права. Ну, трэба, можа, пераконваць, а можа, і не трэба пераконваць. Можа, людзям задавальняе ўсё, што ёсць пры Лукашэнкі. Вось добрае пытанне задае Вожык Патрыёт. Дарэчы, мне ўжо спыталіся, Вожык Патрыёт, відаць, супрацоўнік ваша рэдакцыі, вельмі трапнае пытанне задае. Не супрацоўнік. Але я вось таксама думаў, у нас на стрыме, калі ён падключаўся, калі карацыйнай рады выбары былі, я уже пытаўся, думаю, можа, таксама. Ну, не. Хто гэта ж Еўрарадыё? Лукашук пад нікам хаваецца. Які тэрмін, калі можна будзе зразумець, ці дасягнутыя больш доўгатэрміновыя мэта? Ну, увогуле, мы уже размаўлялі зараз і з Евгеном Магдам перед вами, вашим прыездам сюды, эфир быў з ім, по поводу того, что, ну, Зеленскі даў даручэнне, як вы таксама адзначылі, іншым сваім там чыноўнікам, міністрам вырашыць гэтае пытанне легалізацыі там банкаўскіх рахункаў, можа, добраахвотнікаў, дакументы і гэтак далей. А ці варта разлічваць, што сапраўды гэтыя пытанні будуць вырашаны? Калі гэта ўсё здарыцца? Палітычная дэкларацыя была зроблена і было дадзена даручэнне. Мы же не можем выканаць за украінскі бок тое, што даручыў прэзідэнт Украіны. Наша задача, вось пасля гэтай эфіра я паеду ў офіс, і ўжо чарга інтэрв'ю, дарэчы, украінскіх СМІ і заходніх СМІ. Ім таксама вельмі цікавы гэты візіт Ціхановскай дэмакратычных сіл у Беларусі, і асвятленне было беспрэцэдэнтнае. Такая ўвага была сродкаў масавай інфармацыі, гэта таксама добра, бо гэта зноў вяртанне праз Украіну фокуса на Беларусь. Гэта адпавядае нашим інтарэсам. Так вось, я поеду ў офіс, каб па сваёй сферы адказнасці напісаць ліст саветніку прэзідэнта Украіны, упаўнаважаную па пытаннях санкцый Власюку, па праблематыцы санкцыйнай, бо мы дамовіліся, і я абяцаў, якую дадатковую інфармацыю перадаму. Міністру замежных спраў Сібігі, Чарнагору, каб і он перадаў тое, што прасіў міністр наконт саўдзелу ў агрэсіі, наконт падрыхтоўку рэжыму Лукашэнкі да магчымай удзелу ў паўторнай агрэсіі з тэрыторыі Беларусі. То есть я пайду пісаць тыя лісты,
тыя дакументы, якія будуць штурхаць гэтыя ўсе пытанні. Тым ліку па выніках сустрэчы з гэтым каардынацыйным штабам па абмену военнапалоннымі, бо там таксама вельмі шмат тэмаў. Украінскія дзеці, напрыклад, яны вельмі цікавяцца, яны просяць нас аб тым, каб мы дапамагалі ім. Вось разумееце, мы калі сустракаліся з Владимиром Зеленскім, для мяне было важна паказаць, а што мы можам зрабіць таксама і для Украіны, бо ўсё ж таки Украіна зараз воюе. Да, у нас вайна, так скажем, такая не гарачая, да, вайна супраць грамадства, а ў іх гарачая вайна, калі дроны, бомбардзіроўкі амаль кожнага дня. І вось што мы зрабілі? Мы сабралі доказы па украінскіх дзецях, сабралі. Мы перадалі гэта ў міжнародны крымінальны суд і генеральную прокурору Украіны. Мы змаглі ідэнтыфікаваць там, напрыклад, 50 украінскіх дзяцей-сірот. І вось мы можам перадаць гэта Украіне. Украіне важна, каб яны іх вярнулі. І адразу Сібіга на сустрэчы рэагуе і кажа: а мы вас запрашаем у кааліцыю краін, якія вядуць дзеянні па вызваленню украінскіх дзяцей. І Ціхановская Святлана Георгіевна будзе прымаць удзел ужо як прадстаўніца Беларусі ў гэтай кааліцыі, таму што ў нас ёсць з чым прыйсці, разумееце? Мы напрацавалі гэта, і іх для этого важна. Калі мы кажам пра агрэсію, мы размаўляем з Сібігай. Вось, калі ласка, мы зараз збіраем доказы, пацвярджаючы факт агрэсіі з тэрыторыі Беларусі. Мы зрабілі папраўкі, зараз вы это фокус зрабілі, што Лукашенко будзе адказны за агрэсію. Доказы куды перадаваць? Ён кажа: мне генеральную прокуратуру перадаю і цэнтр збору доказаў, які створаны ў Газе. Калі ласка, конкретная справа. То есть вось гэта можа тое, што інфармацыйна. Напрыклад, мы з каардынуючым штабам размаўлялі, што нам зараз вельмі важна казаць беларусам і беларускам, што Лукашенко зноў рыхтуе Беларусь да агрэсіі. Гэта не адпавядае нашым інтарэсам як дзяржавы, як народа, так і кожнага і кожнай з нас. Ну хто з беларусаў хоча, каб Беларусь была ўцягнута вайну? Ну, можа, некалькі ідыотаў знайдзецца, можа, нейкі адсотак нават знайдзецца такіх неразумеючых людзей, але абсалютна перакананы, абсалютная большасць не хоча. Нам трэба гэты сігнал перадаваць у грамадства і трэба перадаваць гэты сігнал у войска, калі Лукашенко схоча скарыстаць і беларускую армію ў гэтых мэтах. Это наша дабаўленая вартасць, што адпавядае інтарэсам Украіны. Ну, гэта адпавядае і нашым інтарэсам. Бо вяртаючыся па дзецях, па агрэсіі, нашым інтарэсам адпавядае, каб Лукашенко панёс адказнасць за гэты злачынства. Я ў сваю чаргу прашу: окей, глядзіце, спадар міністр, вось две тэмы мы ведзем разам з вами. Ён абяцаў, дарэчы, даць даручэнне паслу Украіны, прадстаўніку пры міжнародным крымінальным судзе ў горадзе Гага лабаваць пытанне далучэння выдачы ордара на арэшт за украінскіх дзяцей Лукашэнку. А я ў сваю чаргу прашу: а вы нам дапамажыце ў расследаванні справы злачынстваў супраць беларускага народа, бо адна Літва пакуль гэта ініцыявала. Растлумачце, я яму тлумачу, што з 2020 года десяткі тысяч беларусаў былі дэпартаваны на тэрыторыі Украіны. Яны вымушаны былі з'ехаць з тэрыторыі Беларусі, таму што былі рэпрэсіі, яны баяліся, яны ўцікалі. Десяткі тысяч людзей. Апошняя група, якая была ў снежні вызваленая, да, ее просто дэпартавалі на тэрыторыі Украіны. Вось, калі ласка, гэта факт. Ён казаў: добра, мы гэта вывучым. З дырэктарам правового дэпартамента мы таксама сустрэліся. У іх прававая ацэнка: так, гэта магчыма, рашэнне павінна быць прынята на ўзроўні, напрыклад, палітычным. І вось я зараз буду з гэтым працаваць. Калі Украіна далучыцца, а іншыя еўрапейскія краіны не, то будзе цікавая сітуацыя. Што тады еўрапейцы нам будуць расказваць? Разумееце? Там вось прадметныя тэмы. Мы не просто паехалі пабалалакаць, да, вось просто пасядзець, паглядзець у вочы, якія прыгожыя. Што візіт даў? Ну, па-першае, візіт гэта вельмі моцны палітычны месседж беларусам, што Украіна на нашым баку, што яна хоча, каб Беларусь была вольна. Гэта месседж украінцам, што украінскае палітычнае кіраўніцтва выбірае супрацоўніцтва з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Гэта месседж Лукашэнку, якому сказано: не, з табой мы не хочам мець кантактаў, ёсць вось людзі, з якімі мы супрацоўнічаем і хочам у будучым з імі будаваць адносіны. Гэта не пра персаналі. У будучым можа быць там новы ўрад, новы парламент у незалежнай Беларусі. І месседж еўрапейцам. Бо мы апошнім часам чуем гэты, вось Ігор Секрэта, да, намеснік міністра замежных спраў, хвастаўся, што вой, глядзіце, мы там уже пашлі з дэпартаментамі палітычнымі размаўляць. Нам таксама важна, калі Украіна, якая ўжо фактычна становіцца лідарам у нашым рэгіёне, кажа: не, а мы выбіраем супрацоўніцтва з аб'яднаным пераходным кабінетам, з Ціхановскай, з дэмакратычнымі сіламі, гэта сігнал еўрапейскім паслам. Дарэчы, прыйшлі ўсе еўрапейскія паслы. Прыйшлі паслы G7 на сустрэчу, і зацікаўлена поўная заля. Была вялікае зацікаўленне. Яны ўсе напісалі шыфроўкі і тэлеграмы ў сваёй сталіцы. Разумееце?
І вось распаўсюдзілася з Кіева інфармацыя. Дарэчы, Сібіга запрасіў нас прыняць удзел у люблінскім трохкутнікі, які будзе перафарматаваны у чатырохкутнік, да? Тое, пра што мы з вами не адзін расказалі, калі зможам гэтага дасягнуць. Да, вось ён запрасіў, і глядзіце, і гэта ўжо таксама будзе ўплываць на палітыку Польшы і Літвы. Украіна становіцца лабістам, кажа, мы хочам бачыць тут дэмакратычныя сілы Беларусь. Гэта сёння нам важна, бо гэта ўплывае на палітыку Польшы і Літвы, і на чатырох мы можам абмяркоўваць яшчэ больш стратэгічнай важнай нашай тэмы, але гэта і на будучы крок, што Беларусь будзе ў саюзе з гэтымі краінамі. Вы там па нейкіх ускосных прыкметах не зрабілі для сябе высновы, не пралічылі, калі верыць ўсё ж таки пэўным месседжам, калі будзе напад з боку Украіны на Беларусь? Гэтая тэма гучала і пастаянна падчас усіх сустрэч, што засцярогі ёсць, і украінцы сказалі, што ёсць публічная інфармацыя, пра якую яны кажуць, і мы ведаем, паўтараць не будзем, але ёсць і непублічная інфармацыя, якую яны не перадаюць у паблік, і, зразумела, я таксама не буду перадаваць, што сведчыць сапраўды аб тым, што Лукашенко рыхтуецца да падтрымкі чарговай фазы агрэсіі супраць Украіны. Дарэчы, міністр зацікавіўся, пазней уже там пасля прэс-канферэнцыі стаялі, так размаўлялі больш так вузкім колам, я яму прадставіў нашу інфармацыю, якую мы сабралі, напрыклад, каманда Народнага антыкрызіснага ўправлення. Я перакананы, што іншыя нашы ініцыятывы, Білпол тут мае, кіберпартызаны, аб тым, што зрабіў Лукашенко за апошнія 4 гады, што ён робіць за апошні год. Ён папрасіў нам даць таксама гэту інфармацыю. Гэта пытанне іх бяспекі, раз, а гэта таксама нам важна, каб Беларусь не была ўцягнута ў вайну. То бок вы не выключаеце, калі сапраўды на тэрыторыі Беларусі нейкія працэсы непрыемныя ідуць, прэвентыўных удараў? Прэвентыўных удараў папераджальных з боку Украіны? Да. Я думаю, што не. Я думаю, што на сённяшні дзень яны даюць вельмі моцны месседж Лукашенку. Гэты месседж даў першы Владимир Зеленскі. Ён сказаў, калі Лукашенко увяжацца ў вайну, то чакай, будзе венесуэльскі сцэнарый. Памятаем, да? Такі самы, як з Мадура. Пазней уключыўся камандуючы беспілотнымі войскамі Мадзяр, які сказаў Лукашеску, чакае тебе гісторыя Чаўшэску, і фактычна даў да зразумення, што Лукашенко становіцца цэлю для Украіны. Калі, не дай Божа, штосьці будзе развівацца ў дрэнным кірунку, то першая цэль гэта будзе Лукашенко. Я не ведаю, хопіць ли ў яго бункеру, каб схавацца ад украінцаў. І вось учора Мадзяр зноў сказаў пра 500 цэляў. Да? Вось цікавая заява Вальфовіча, які кажа, а вось украінскіх дронаў 116 залетела ў паветраную прастору Беларусі за апошні тыдзень. Цікава, а чаго яны раней маўчалі, 116 ляцела, маўчалі, а тут вымушана расказалі. З іншага боку, Расія абвінавачвае балтыйскія краіны у тым, што балтыйскія краіны прадстаўляюць паветраную прастору украінскім дронам, якія атакуюць Расійскую Федэрацыю і нават пагражаюць ударам па гэтым краінам. Тады цікава, а калі украінскія дроны ляцяць праз паветраную прастору Беларусі, на Расійскую Федэрацыю, Расійская Федэрацыя пагражае Беларусі? Чаму тады двойныя стандарты, разумееце? То есть тут яны маўчаць, а там яны крычаць, да? Это, конечно, это ўсё зараз такая гульня інфармацыйная, але я думаю, што логіка сённяшніх дзеянняў Пуціна і Лукашэнкі гэта максімальна эскалаваць сітуацыю, стварыць напружанасць. Вось гэтыя навучанні, якія адбываюцца ў нахлёст, да? Гэтыя заявы Лукашэнкі, мы рыхтуемся да вайны, беларуская тэрыторыя стане тэатрам военных дзеянняў. Мы рыхтуемся да вайны, дай Божа нам яе пазбегнуць. Так Бог табе дапаможа, ці Пуцін тебе дапаможа, ці выпадак дапаможа. Мэта прымусіць Еўрапейскі саюз, каб ён спужаўся проста і пачаў ціснуць на Украіну, каб Украіна ўступіла перамовы і на невыгадных для Украіны умовах падпісала адпаведнае пагадненне. Вось гэта галоўнае. Калі гэта не ўдасца дасягнуць, а Украіна не будзе падпісваць на невыгадных умовах пагаднення, дарэчы, Зеленскі выказаўся і наконт перамовы ў Мінску, можам пра гэта пагаварыць, то тады тэоретычна, калі б хопіць рэсурсаў чалавечых у Пуціна, ён робіць мабілізацыю і паспрабуе штосьці зрабіць з тэрыторыі, магчыма, з тэрыторыі Беларусі. Вось пытанне. Вось вельмі цікава разыграў сітуацыю Зеленскі, да, падчас самміта, да, калі Лукашенко казаў, хацелі б, каб сустрэліся прэзідэнты, вось прыехала Светлана Ціхановская, правда? Это таксама прадуманы крок, это вельмі прадуманы такі палітычны месседж. Так вось, давайте падумаем, па што Зеленскаму сустракацца з Лукашэнкам? Дамовіцца аб тым, што Беларусь перастане спрыяць агрэсіі? Не.
аб тым, што Беларусь перастане займацца вытворчасцю ўзбраенняў? Немагчыма. Што Беларусь перастане праводзіць украінскіх дзяцей? Не веру. То, што она перастане прадстаўляць паветраную прастору для расійскіх ракет, расійскіх дронаў? Немагчыма. Базы расійскі ліквідуе? Ну, немагчыма. Ну, можа, прадмет перамову, так, давайте прапішам, да? Прапаганду антыукраінскую спыніць? Ну, не. А па што тады Зеленскому з ім сустракацца? Я скажу, гэта патрэбна не Зеленскому, гэта патрэбна Лукашенку. Лукашенко хоча такім чынам улезці ў гэты фармат Мінск-3. І я казаў таксама прэзідэнту Украіны пра гэта. Ён сказаў, у нас пазіцыя адназначна. Я казаў публічна, што ні ў Расіі, ні на тэрыторыі Беларусі ніякіх Мінск-3 не будзе. І ведаеце, гэта же калі бы адбылося, то гэта прыніжае статус Зеленскага. Па што ему размаўляць з тым, хто з'яўляецца нішто, нікім? Лукашенко нішто нікім у гэтай вайне. Ён не адказвае. Калі Зеленскі сам сказаў, я гатовы размаўляць з Пуціным, па што яму тут пасярэднік Лукашенко? Лукашенко патрэбна, мы разумеем. А вось Зеленскому, ну, напэўна, не патрэбен тут Лукашенко. Пытанне да спадара Павла. Як вы ацэньваеце сустрэчу з беларускімі добраахвотнікамі, а таксама цяперашні стан узаемаадносінаў АПК і беларускіх добраахвотнікаў? У меня было 2 сустрэчы з беларускімі добраахвотнікамі, і ў першы дзень, і ў другі дзень. І яны прайшлі вельмі канструктыўна і нават вельмі пазітыўна. Я трошки так нават перажываў, уже не першая сустрэча добраахвотнікі. Мы же, памятаеце, яшчэ з Франакам Вечоркам і з Артём Бруханом ездзілі па 2 гады таму назад ва Украіну. Тады сустракаліся ў штабе палка Каліновскага. Была такая напружаная атмасфера. Вось зараз не было напружанай атмасферы. Былі канкрэтныя праблемы, якія яны ставілі. Там я нават дзесьці спісаў пералік усіх гэтых праблемаў. І мы дамовіліся, што мы можам зрабіць. А што я сказаў, напрыклад, нерэальна. Была таксама Вольга Зазулінская на гэтай сустрэчы, як прадстаўніца па сацыяльнай паліцыі, якая шмат спрабуе дапамагаць добраахвотнікаў. І вось мы дамовіліся, што першае трэба працаваць агульны дакумент комплексны, прапісаць, якія праблемы, якія пункты заканадаўства гэта перашкаджаюць, ці тут трэба мяняць заканадаўства, ці гэта пытанне трактоўкі, практыкі прымянення. Вось гэта мы спішам, разам зробім. Пасля гэтага з улікам палітычнага даручэння Зеленскага, Міністэрству замежных спраў, мы гэта аддамо Міністэрству замежных спраў Украіны і будзем лабаваць іх вырашэнне. Калі паўстане рабочая група, значыцца, ну, будзем іх крок за крокам вырашаць. Ну, ёсць даручэнне вырашыць. Будзем спадзявацца, што мы дасягнем. Калі гэта адбудзецца, ну, мы будзем рабіць усё, што магчымае, але ўсё ж таки рашэнне прымае украінскі бок. Калі верыць допісу у сетках беларускага добраахвотніцкага корпуса, не з правільнымі вы добраахвотнікамі сустракаліся, іграліся і зараблялі балы на самім... Ну, неправда, ну, слухайце, шану, так а чаму правільна не прыйшлі? Ну, яны же пастукаліся ў нашы дзверы. Мы адкрыты для ўсіх, для кожнага і кожнай. Прыйшла одна група добраахвотнікаў, попросілі сустрэчу і вельмі дакладна сказалі, вось праблемы, там шчырая адкровенная размова. У адказ мы сказали, вось гэта магчыма, вось тут будзем рабіць так. Другая група добраахвотнікаў, якая таксама прысутнічала на цырымоніі адкрыцця, ну, не все яны показываліся, конечно, публічна, вельмі яны спыталі таксама па выніках размоў. Распавядзіце нам, што казалі украінскія ўлады. Ім таксама гэта важна ведаць. Вельмі шчырая і пазітыўная размова. Калі хтосьці іншы хацеў сустрэцца, калі ласка, я адкрыты. Я не магу казаць за Светлану Ціхановскую, но я перакананы, што яна будзе да гэтага адкрыта. Ну і сустрэча, дзе вы сустракаліся з палоннымі беларусамі, якія ваявалі за Расію і зараз знаходзяцца ва ўкраіне ў палоне. Чым адметная гэта сустрэча? Якія высновы для сябе зрабілі? Да, гэта была ініцыятыва каранцыйнага штаба, пра які я казаў, па абмену палонных, военнапалонных, і узначальвае яго ўвогуле начальнік ГУР, да, а сакратаром гэтага каранцыйнага штаба з'яўляецца брыгадны генерал Усаў. І там мы абмяркоўвалі шмат праблемаў. Я вось магу такую, можа, статыстыка цікавая будзе прывесці, што 15 грамадзян Беларусі знаходзяцца ў расійскім палоне на сённяшні дзень, военнапалонных. У адносінах да 11 няма інфармацыі, а адносінах 4 ёсць пацверджаная інфармацыя з крыніцаў Чырвонага крыжа, а таксама з уласных крыніцаў украінскага боку, што дзе і што з імі. Конечно, мы ставілі пытанні наконт 2 нашых добраахвотнікаў з палка Каліновскага, і яны сказалі, што для них гэта вельмі важная тэма. То есть тут не буду ў дэталі ўваходзіць. Пазней
цікава вось я гэтага не ведаў, можа гэта хтосьці пісаў, што на тэрыторыі Беларусі ёсць 6 лагераў фільтрацыйных, дзе утрымліваюць военнапалонных украінскіх, то есть іх прапускаюць праз фільтрацыю, первічную, скажем так, обработку, і пазней уже накіроўваюць на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі. Вось таксама гэта роля Лукашэнкі ў вайне, да? То есть ён фактычна займаецца военнапалоннымі украінскімі. Пазней яшчэ што? Аказваецца, што на сённяшні дзень вось украінскі бок, ён даў згоду, каб мы апублічылі гэту інфармацыю, кантракты з расійскімі ўзброенымі сіламі падпісала па іх дадзеных 2871 грамадзянін Беларусі. Воююць на баку Расійскай Федэрацыі. Это, конечно, сорам. Гэта, конечно, вельмі цяжкі было чуць, што такая колькасць. І апошнім часам расце колькасць ахвотных ваяваць. 440 з іх забітых. Трэба разумець тым, хто падпісвае кантракты з расійскай арміяй. Калі у вас няма сумлення, калі вам незразумела, што бараніць трэба сваю дзяржаву, інтарэсы сваёй дзяржавы, а не ўдзельнасць у агрэсію іншай дзяржавы, што усіх гэтых кантрактнікаў, грамадзян Беларусі, накіроўваюць на штурмы, штурмавыя, мяса, на мяса. Іх просто кідаюць, яны таму і такі, сколькі 440 чалавек ужо загінула. Мы сустрэліся, яны прапанавалі нам такой нестандартны ход па зуму сустрэцца з трыма военнапалоннымі грамадзянамі Беларусі і задаць і пытанне. Ну і Светлана Георгіевна задавала пытанне, я задаваў пытанне. Што магу сказаць з іх адказаў? Па-першае, чаму яны пайшлі? Цішыня. Пазней сказалі, грошы. Іх зацікавілі выключна грошы. Дзе вы атрымалі інфармацыю аб тым, што вось можна пайсці падпісаць кантракт з узброенымі сіламі Расійскай Федэрацыі? У сацыяльных сетках. Я спытаюся, на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі? Не, у беларускіх сацыяльных сетках. Пазней адзін з іх ужо быў заключоным, то есть ён адбываў пакаранне як крымінальнік, два другіх не прызналіся ў гэтым. Адзін сказаў, што ён проста прыйшоў у ваенкамат беларускі, і праз ваенкамат беларускі паехаў у Расійскую Федэрацыю. Я пытаюся у Хрэніна, у Муравейкі, начальніка генерального штаба, міністра обороны Беларусі. Вы разумееце, што вы робіце? То есть вы фактычна рэкрутуеце для узброеных сіл Расійскай Федэрацыі наёмнікаў, да? Гэта ж з пункту гледжання беларускага заканадаўства, як мы ведаем, крымінальнае злачынства. Так ваши военкомы крымінальныя злачынствы робяць. І грамадзяне гэты робяць крымінальныя злачынствы. І вы таксама, калі гэта пакрываеце. То есть ідзе фактычна рэкрутацыя, кампанія, у якой таксама выкарыстоўваюцца военкаматы. Альбо военкаматы просто на гэта закрываюць вочы. Калі чалавек тебе прыйшоў, што павінен военком зрабіць? Ён павінен паведаміць пракуратуру. Правильно? Адразу. Што чалавек мае намер пайсці наёмнікам ваяваць у іншую краіну. Цікава, што беларускі бок не запытвае з палона военнапалонных грамадзян Беларусі. Увогуле не цікавіць Лукашэнку, ні Хрэніна, ні Вальфовіча, ні Муравейку гэтыя людзі. І вось гэта ім таксама трэба ведаць. Ведаеце, што они папрасілі? Як мага хутчэй, каб нас абмянялі. А не хоча вас Лукашэнка. Не хоча, вы не патрэбныя. Ні рускім не патрэбны, ні Лукашэнку не патрэбны. І вось пытанне, куды вы пайшлі, па што пайшлі гэта рабіць? Да, вось такая даволі цяжкая размова, но мы дамовіліся, што будзем тут, конечно, супрацоўніць. Нам вельмі важна тлумачыць беларусам, ну, дай Боже, можа, жанчыны не ідуць, але і беларускам, калі, не дай Бог, вырашаць, што нельга удзельнічаць у злачынствах. У нас няма ніякіх гістарычных, сучасных прэтэнзій да Украіны і украінцаў. Няма ніякіх падставаў ваяваць супраць Украіны, украінскага народу. Гэта не наша вайна. Гэта вайна Расіі. Ну, гэта, конечно, стала уже і нашай вайной, таму што гэта датычыць нас з вами. Але тут няма, які інтарэс дзяржавы Рэспублікі Беларусь падтрымліваць агрэсію супраць Расіі? Які інтарэс для беларускага народа падтрымліваць агрэсію? Ніякага. Абсалютна ніякага. Пытанне праз данат задае Даўк Шавас. Ці можа прызнаць Украіна пашпарт новай Беларусі? Не размаўлялі пра гэта, не гатовы сказаць. На гэтых перамовах гэта тэма не падымалася, але я думаю, што ў рамках рабочай групы можа быць абмеркавана гэта пытанне. Калі вярнуцца коротка, можа быть, не ўсё можна гаварыць, але ці узнімалася гэтая тэма, таму што мы не адзін раз абмяркоўвалі, маўляў, што трэба зрабіць, чаму Украіна ўсё ж таки не ставіць пытанне аб уключэнні в абменны спіс беларусаў, якія знаходзяцца хаця б тых же самых добраахвотнікаў, якія знаходзяцца ў расійскім палоне.
ставіць, а дэталі не буду, абмяркоўвалі. Вось таму і прапанавана Коордынацыйным штабам по обмену военнопалонных стварыць рабочую групу, такую нефармальную. Там ёсць вялікае жаданне, і з нашага боку велічэзнае жаданне. Так што я думаю, што ў рамках гэтай рабочай групы мы будзем уже абмяркоўваць дэталі. Дарэчы, гэты Коордынацыйны штаб і прымаў удзел у тым, калі вызвалялася група беларускіх палітзняволеных і была дэпартавана ў снежні на тэрыторыю Украіны. Яны актыўна, і мы іх таксама падзякавалі за тое, што яны дапамаглі нашым палітвязням у першыя дні іх на волі, але ў дэпартацыі на тэрыторыі Украіны. Так што мы дамовіліся, што і далей будзем супрацоўнічаць па гэтым накірунку палітзняволеных. Дэталі раскрываць не буду. У сваім тэлеграм-канале, дарэчы, раю ўсім падпісвацца на сацыяльныя сеткі і на YouTube-канал Павла Латушкі «Народное антыкрызіснае ўпраўленне». Вы распавялі пра тое, што ў Киеве вы сустракаліся з саветнікам упаўнаважаным прэзідэнта Украіны па пытаннях санкцыйнай палітыкі Уладзіславам Уласяком. Якія пытанні абмяркоўваліся? І вы казалі пра тое, што перадалі конкретныя прапановы па ўвядзенні санкцый супраць 17 прадпрыемстваў военно-прамысловага комплексу рэжыма Лукашэнкі, інстытутаў так званай саюзнай дзяржавы, атачэння Лукашэнкі, ну і гэтак далей. Калі казаць пра магчымае ўвядзенне санкцый з боку Украіны супраць прадпрыемстваў, сувязі ў гандлёвых і так няма з Украінай. Як вось санкцыйная палітыка Украіны можа паўплываць на і прадпрыемствы, увогуле на рэжым? Вось я казаў пра палітвязняў, казаў пра военнопалонных. Вось это таксама канкрэтныя вынікі візіту. І вось санкцыі — это таксама канкрэтныя вынікі візіту. Па-першае, мы аднавілі камунікацыю, якая перарвалася дзесьці так 1,5 гады. Яна была такая, не шаткая, не валкая, да? Адбылася сустрэча як з саветнікам прэзідэнта ў офісе прэзідэнта упаўнаважаным па санкцыях, так і з міністрам Сібігай мы абмяркоўвалі гэтае пытанне і перадалі канкрэтныя прапановы. Я думаю, што іншыя нашы ініцыятывы, якія займаюцца, таксама далучацца да таго, каб мы маглі і іх прапановы перадаць. Па-першае, для нас важна гэта недапушчальнасць адката санкцый у адносінах да рэжыму Лукашэнкі, бо Лукашенко не мяняе ўнутраную рэпрэсіўную палітыку, знешнюю агрэсіўную. Амерыканскія санкцыі ставім у баку. Я кажу пра еўрапейскія санкцыі. Аслабленне санкцыйнага ціска нельга дапускаць. Пазней нам важна ліквідаваць дзіркі ў санкцыйнай палітыкі, бо яны яшчэ існуюць. Гарманізацыя адбылася, можна 90%, але это важна. Тут я кажу хутчэй за ўсё пра сумесны лобінг у Брусэлі з боку Украіны і наш лобінг, бо мы рэгулярна сустракаемся з еўрапейскай камісіяй, еўрапейскай службы знешніх дзеянняў. У нас прамая камунікацыя. Сустракаемся вось недавно ж на сесіі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы з Саліванам, спецыяльны прадстаўнік еўрапейскай камісіі па санкцыйнай палітыкі. Так то мы тут можам аб'яднаць намаганні. Мы попрасіў Ласюк, каб мы добавілі ў спіс прадпрыемстваў вайскова-прамысловага комплекса да нашых новых прапаноў 20 прадпрыемстваў, чтобы падняць да 50. Яны будуць лабаваць гэта прыняць у Еўракамісіі. Он, дарэчы, перадаў факты, як інтэграл дапамагае ў вытворчасці ракет і мікрасхемы з дадзенымі. Гэта яшчэ раз падкрэсліваюць ролю Лукашенко ў вайне. Пазней весці барацьбу з шэрым транзітам вельмі важна, калі фактычна пад прыкрыццём, што гэта транзіт у трэцяй краіны, застаюцца тавары на тэрыторыі Беларусі, Расійскай Федэрацыі, кантроль за транзітам. Пазней я звярнусь таксама з просьбай да украінскага боку. З аднаго боку, мы актыўна, не толькі мы, і іншыя ініцыятывы, Белпол і так далее, працуем на тое, каб павялічыць санкцыі на вайскова-прамысловы комплекс лукашэнкаўскага рэжыма, а нам важна, каб Украіна нас падтрымала ў праваабарончым санкцыйным пакеце. Вось з сакавіка 2025 года Еўрапейскі Саюз не прымае санкцыі ў адносіне да рэжыму Лукашэнкі, рэпрэсіі-то не спыняюцца. І вось тут нам падаецца неправільная стратэгія. Асобна мы абмеркавалі, дарэчы, і гэта было і на ўзроўні прэзідэнта, і Сібігі, міністра замежных спраў, і з упаўнаважаным па санкцыях саюзную дзяржаву. І вось таксама было пытанне з украінскага боку, для іх такая трошки новая была інфармацыя. А ў чым роль? А роль заключаецца ў тым, мы калісьці рыхтавалі спецыяльную такі даклад аналітычны аб ролі саюзнай дзяржавы ў вайне супраць Украіны. І там мы акрэслілі, што вайсковая дактрына, якая была падпісана за некалькі дзён да паўнамаштабнай агрэсіі з тэрыторыі Беларусі, як дала фактычна юрыдычныя паставы Лукашэнку дазволіць на гэту агрэсію ў рамках саюзнічскіх абавязательстваў. Вайсковая групіроўка беларуска-расійская — гэта таксама саюзная дзяржава. Ядерная зброя — гэта таксама саюзная дзяржава.
дзяржавы. Пазней украінскія дзеці адказная саюзная дзяржава, бо Лукашенко падпісваў дакументы як старшыня прэзідыума вышэйшага дзяржсавета саюзнай дзяржавы, і пастановы Мішустін падпісваў у рамках саюзнай дзяржавы, да? І для нас, беларусаў, галоўнае, што саюзная дзяржава выкарыстоўваецца Расіяй для таго, каб ліквідаваць нашу незалежнасць. А гэта супярэчыць інтарэсам Украіны, бо яны зацікаўлены, каб Беларусь была незалежна і дэмакратычна. І яны абяцалі вывучыць гэтае пытанне. Напэўна, ось адразу я атрымаў згоду, што мы працуем па вайскова-прамысловаму комплексу і працуем па прапагандзе. Гэта дадатковы таксама был элемент. Нас цікавіць, конечно, што больш суддзяў трапляла, але прапаганда, дарэчы, у саюзнай дзяржаве таксама шмат прапагандысцкіх СМІ. ТРО саюзнай дзяржавы, там і радыёстанцыі ёсць, там нейкія агенцтвы і гэтак далей. Так што тут ёсць над чым працаваць. Я думаю, што тут у нас плён будзе. Наконт Калі, цікава, я думаю, што ўсіх цікавіць, да, пазіцыя вышэйшае кіраўніцтва Украіны адназначная. Не будзе ніякага транзіта беларускага каля праз тэрыторыю Украіны, і гэта немагчыма, і абгрунтаванне было дадзена самым вышэйшым узроўні, што гэта будзе азначаць, што праз гэтую дзірку паплыне расійскі калі у тым ліку. То есть гэта будзе скарыстана Расійскай Федэрацыі, што Украіна таксама размаўляе і з Літвой, і з Польшай на гэты конт. Ну, наколькі мы разумеем, учора была пазіцыя, уже я ж быў на мінулым тыдні ў пятніцу, пазамінулым, да, у пятніцу у Вільні, тады мне сказалі і ў канцылярыі прэм'ера, і прэзідэнта, і кіраўнік парламента, што не, мы не будзем здымаць санкцыі, няма ніякага апетыту, а учора ўжо Літва же выказалася афіцыйна, да, што не будзе здымаць санкцыі. Ну, спадзяемся, што такім жа чынам паступіць і Польша, але Польшу выкарыстоўваць нават няма сэнсу, бо перагрузка, шырыня калеі розная, да, і мне, наколькі я памятаю, що з былой працы, там порт у Гданьскі, ён не мае тых магчымасцяў перавалкі калінгунаення, як, напрыклад, у Клайпедзе. Ну, можа быць, дарэчы, калі казаць пра прычыны, якія падштурхнулі Кіеў менавіта цяпер прызначыць гэты візіт, называецца і тое, што вот актывізацыя амерыкана-беларускага трэка, і што шэраг еўрапейскіх краінаў таксама схіляецца да думкі, што, можа быць, таксама такую ж палітыку пачаць праводзіць, а гэта не падабаецца Кіеву. Ён супраць такой паляпшэння адносінаў з Лукашэнкам, і таму вось... І нам не падабаецца. І нам не падабаецца, ну, яшчэ раз, амерыканскі трэк мы падтрымліваем у кантэксце гуманітарнай справы, калі ў гэта ўваходзіць прыватныя бізнес-інтарэсы, гэта ўжо зусім іншае, бо ёсць гуманітарная справа, вызваліць палітзнявольных, ёсць санкцыі, якія ўведзены амерыканцамі, а як дзяржава, калі ў гэта ўваходзіць нейкія амерыканскія інвестыцыі прыватныя, ну, гэта ўжо трошкі іншы аспект мае гэта ўсё, да? Я лічу, я яшчэ раз, я казаў, я апошні сустракаючыся, можа, там, на мінулым тыдні з амерыканцамі, у вас дастаткова сілы, моцы і нестандартных падыходаў дыпламатыі, каб вызваліць усіх палітзнявольных. Я ў гэта веру. І не трэба тут далучаць Еўрапейскі Саюз. І тады, дарэчы, яны казалі, а мы і не хочам. Гэта наш асобны трэк. Ну, пазней, бачыце, з'яўляецца гэта інфармацыя аб тым, што яны звярнуліся з просьбай зняць санкцыі на калі. Але, зноў жа такі, наколькі я ведаю, амерыканцы кажуць, што яны не ціснуць. Гэта проста прапанова, да? Вось, яшчэ раз пытанне, бо я, можа, трошкі згубіў. Ну, калі вот такое выкарыстанне чыста было сітуатыўнае, да, то бок далей чаго чакаць, якого развіцця ўзаемадзея? Я думаю, што, па-першае, конечно, залежала, можа, і ад персаналей у высокім кіраўніцтве Украіны, якія не былі зацікаўлены тым, каб пачаць праактыўную камунікацыю, размовы, супрацоўніцтва з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Аставім гэта як адзін аргумент. Залежыць, я думаю, ад таго, што тады, калі мы сустракаліся з дэпутатамі Верховнай Рады, нават сюды прыязджалі, яны казалі, падчас нарады з вайсковымі было пытанне да дэпутатаў, якія лабавалі больш праактыўныя адносіны з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, а хто забяспечыць бяспеку 1000 кіламетраў мяжы беларуска-украінскай. У вас ёсць дадатковыя вайсковыя? Ну і дэпутаты, конечно же, на гэта не маглі адказаць станоўча і сказаць, значыцца, будзе так. Мы не будзем, значыцца, правакаваць Лукашэнку. На сённяшні дзень Украіна значна больш моцная дзяржава. Украіна мае самую вялікую армію ў Европе. 1 мільён чалавек. 1 мільён чалавек. Это сказаў Сібіга, да? І яны ў стане даць адлуп, адпор
больш карэктна сказаць, Лукашэнку, калі ён захоча паўтарыць гэты сцэнарый. І яны не будуць уже чакаць на тое, каб даць гэты адпор. А наша задача сёння не дапусціць, каб гэтай агрэсіі было. Бо мы же не хочам, як беларусы, каб усё ж таки быў контратвет, адказ, да, на тэрыторыю Беларусі. Не хочам. Значыць, мы павінны зараз украінцы супрацоўнічаць, каб не дапусціць, каб гэта Лукашенко не зрабіў. Таму сёння Украіна чуецца больш моцнай. Яна не лічыць, што трэба нейкія там дамоўленасці з Лукашэнкам, якіх ён не трымаецца, бо ён далей рамантуе тэхніку, ён прадстаўляе вучэбную базу для навучання вайсковых, ён займаецца вытворчасцю зброі, ён праводзіць трэніроўкі баявого прымянення ядзернай зброі, вучэнні кожны нахлёст ідуць. То есть ён працягвае, прапаганда працуе супраць Украіны, працягвае падтрымліваць агрэсара, ну і Украіна не верыць проста ўжо Лукашэнку. Нема сэнсу яму верыць. А яго роля, яны таксама разумеюць мінімальная. Зараз, глядзіце, у нас ідзе такая контрвайна інфармацыйная. МЗС Лукашэнкі спрабуе прадставіць велічэзную ролю, вялікі талент вялікага дыпламата. Кажу, конечно, гэта ўсё у двукоссі Лукашэнкі, што яму званіць Макрон, што ён вырашае тут лёс Европы, а мы наадварот даказваем, што у яго суб'ектнасць мінімальна, што з ім няма сэнсу размаўляць, бо все рашэнні прымаюцца ў Крамлі. А вось пытанне, учора у меня на ТК Киев было інтэрв'ю, окей, а вось як падняць суб'ектнасць Лукашэнка, ці адпавядае гэта нашым інтарэсам? Лукашэнка зрабіў памылку ў 2020 годзе, калі ён мог, нават незаконна захаваўшы ўладу узурпатара, да, ён мог бы падзяліцца ўладай з народам. Ён мог бы, напрыклад, правесці датэрміновыя парламенцкія выбары. І апазіцыя, чальцы карацыйнай рады, можа, стартавалі бы на выбарах, увайшлі бы ў парламент. І ён бы падзяліўся і мог бы ў нейкім сэнсе апапірацца на народ. А што ён зрабіў? Ён народ збіў, катаваў, у турмы загнаў, выкінуў з краіны, а перад гэтым папоўз, адначасова папоўз на каленях да Пуціна. Ратуй, Володя. Володя сказал, добра, я тебе буду ратаваць. Але прыйдзе час, і яны 20-21 год, памяці, колькі часта сустракаліся. Яны перманентна па начах сядзелі, размаўлялі, рыхтавалі вайну. І вось Володя сказал, ты мне дапаможаш у вайне. І вось ён страціў сваю суб'ектнасць. Гэта яго прынцыповая памылка. Як зараз аднавіць? Трэба абаперціся зноў на беларускі народ. Як гэта можна? Круглы стол. Размаўляць з людзьмі, дамовіцца, дэкрыміналізацыі, іншага няма. Вось тады ён шукае, дзе мне паставіць другую ногу. У Злучаных Штатах Амерыкі, у Еўропе я пастаўлю. Ты, ногу на народ, неправільнае параўнанне. Да, а папірацца трэба, любы кіраўнік павінен апірацца на народ. Пытанне толькі, ці народ паверыць. Да. Гэта логіка. Інакш улада, яна узурпатар, яна хісткая, яна вось так вісіць. Ну, сапраўды, з аднаго боку мы бачым, што Украіна ўжо не тая, што была ў 22-м годзе. Калі ён там казаў Салаўёву, што 2-3 дні больш яна не пратрымаецца, прыпаўзе Зеленскі дамаўляцца, а зараз ужо расказваюць пра 166 беспілотнікаў украінскіх, ужо расказваюць пра 500 аб'ектаў для магчымага прэвентыўнага ўдара. Здавалася б, як кажуць у мемах, а што здарылася, да, што такое? Но я да таго, што здавалася, сітуацыя перамянілася. Табе трэба налажваць адносіны, спрабаваць з Европай. Штосьці мяняць. А нічога не робіцца, наадварот, працягваецца тое, што і адбывалася. Чаму? Пералічыў тое, чтобы, напрыклад, важна было ўкраіне спыніць вытворчасць зброі, спыніць накіраванне Еўрасійскай Федэрацыі, спыніць гэты перманентнае вучэнне, пагрозы, вываз украінскіх дзяцей. Вось калі б ён аднабакова гэта зрабіў, вось тады тэарэтычна я бы, можа, і не выключаў, што Зеленскі мог бы сустрэцца з ім, да? Но ён гэта зрабіў і паказаў бы сваю суб'ектнасць, ён жа гэтага не робіць. Еўрапейскі саюз, да, яны, добра, ідуць гэты, як еўрапейцы нам кажуць, тэхнічныя кансультацыі. Я не зусім, я лічу, што так трошкі лукаўства, бо ведаю, як дыпламат, такія тэхнічныя кансультацыі ўсё ж такі такія мінімальнага ўзроўню палітычныя, бо яны не абмяркоўваюць каналізацыю ў пасольстве ці пытанне там, як прыбраць тэрыторыю вакол амбасады, да? Яны ж абмяркоўваюць двухбаковыя адносіны Еўрапейскім Саюзу. Але калі ён хоча сапраўды нармалізацыі адно з Еўрапейскім Саюза, вось заўтра бярэ і вызваляе ўсіх палітзняволеных. Што яму перашкаджае? Заўтра бярэ, адмяняе
дэкрэт аб тым, што нельга выдаваць пашпарты за мяжой, і консульствах можна атрымліваць пашпарты. І там шмат пунктаў, я казаў, у нас 14 пунктаў. Ён же дыктатар. Для яго гэта ввогуле нічога не каштуе, но ён же гэта не робіць. І тады змяняецца. Я калісьці яшчэ жывы Макей быў, мы уводзілі тады, шыніцавалі гэтай санкцыі, я казаў: Владимир Макей, вы же ведаеце лепш за ўсіх, і Лукашенко ведае на сёння лепш за ўсіх, як адмяніць санкцыі, што трэба зрабіць. А ён от ціхім сапам спрабуе пралезці ў нейкія дзірачкі, падмануць зноў і гэтак далей. Ён зноў будзе... Літоўцы мне расказвалі, што яны намалявалі такую для еўрапейцаў дыяграму, да? Дыяграму, калі ішла нейкая лёгкая лібералізацыя адносінаў з Лукашэнкам і пазней абвал. Зноў лібералізацыя і пазней абвал. Яны кажуць, мы нашым еўрапейскім партнёрам гэта паказваем. Вы хочаце які раз? 5-й раз гэта зрабіць? Ну, без сэнсу, просто без сэнсу. Залежыць ад Лукашэнкі. Ён думае, што ад еўрапейцаў залежыць. Не, ад яго залежыць. І он же прыслаў сваіх хадакоў у Брюссель. Ему сказалі, раз, два, три, 4. Вярнуліся, сказалі, не, мы гэта зрабіць не можам. Ну, так, а што ты тады хочаш? Што будзе? Макрона тэлефонны званок. Наколькі я ведаю, гэта, па-першае, была інфармацыя нам загадзя аб тым, што тэлефонны званок адбудзецца. Другое, это важно. Другое, не было афіцыйнага камуніката. Вось, напрыклад, Зеленскі апублікаваў на сваім афіцыйнай старонцы інфармацыю аб сустрэчы з Ціханаўскай з дэмакратычнымі сіламі. А Макрон не апублікаваў такую інфармацыю. Інфармацыя была зроблена, пададзена ад колаў блізкіх да Макрона. Пазней, а чаму яны гэта зрабілі? Бо яны не хацелі напісаць, што ён размаўляў з прэзідэнтам. Ён не з'яўляецца для Макрона прэзідэнт. Другое, што ему было сказано, ему было дакладны ўжо вынікі размовы, дакладны месседж, што будзе, калі ён увяжацца ў вайну. Францыя зараз спробуе будаваць сябе такую ролю лідара у Еўрапейскім Саюзе, бо ядзерны шчыт мае, да, дала, дарэчы, і Польшы зараз гэтае прыкрыццё. І трэцяе, і другое, што было яму сказано, гэта спыняй рэпрэсіі, калі ты хочаш адносіць з Еўрапейскім Саюзам. Ну, ему паўтараюць, а ён не, думаю, хітрым сапам уже чарговы раз пралезець. І вось мы не маем права гэта дапусціць. Вось я лічу, гэта тут прынцыпова. Не можам. Амерыканцы, вядзіце перамовы па палітвязнях, а вось все іншае просто блакаваць. Не мяняе палітыку, больш ціснуць. А пытанне адказнасці гэта іншым трэкам. Пытанне адказнасці гэта і на будучыню. Номенклатура, Турчын, Снапкоў, гэты вось, дзе гэты лагеры военнапалонных знаходзяцца, старшыні аблвыканкаму павінны разумець, што яны за гэта будуць адказваць. Вы хочаце з ім ехаць у Гагу? Люб, давайце штосьці думаеце, хлопцы, галавамі. Страшно? А що ж не? Ну, то страшно буде сидіти у Газі тогда, у Міжнародному кримінальному суді. Бо Сібіга сказав вельми однозначно, що Лукашенко повинен понести отказность за агрессию. И мы тут стоим твердо. Это першае. За украінскіх дзяцей дамовіліся, будзем лабаваць. Ну і а мы не адмовімся ад нашай справы злачынству супраць беларускага народа. Это уже наше сумленне. Мы уже будем вырываць расследаванне ідзеі, будем вырываць, каб яно завершылася выдачам ордэра на арышт Лукашенко. А там і іншы появится. Дякую вялікі. На жаль, завяршаем размову, але працягнем яе. Я думаю, што праз колькі часу спадар Павел яшчэ завітае у студыю Еврорадыё. А пакуль подписывайтеся на сацыяльныя сеткі Павла Латушкі, Народна антыкрызіснае ўпраўленне, на яго YouTube канал, ну і безумоўна на YouTube канал Еврорадыё. Дякую яшчэ раз, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.